Зараз мае быць звук. Это я долбоёб. Сижу тут ужо 5 хвілін тут, распінаюсь і не бачу нават, што ў мяне гэта, стужачка, са звукам, не рухаецца. Я просто звычайна навушнікі падключаў праз дрот, зараз праз такі адаптар, і таму звука няма. Таму вось, таму спачатку, як то кажа, "Всё хуйня, Валера, давай сначала". Ось, пра навіны, зноўку ж, будзем паўтарацца, пра Трампа і ягоныя званкі Пуціну, якія, якія ні да чага не прыводзяць. Ні да чага не прыводзяць, акрамя таго, што яны там пра штосьці размаўляюць, але, ну, нічога па факту гэтых, званкоў не адбываецца. Ніякіх заяваў, ніякіх, заклікаў і гэтак далей. І гэта добра. Ось, як добра і тое, што, украінская супольнасць, грамадства і украінскі эстэблішмент таксама перасталі на гэта неяк рэагаваць. Ну, акрамя там нейкіх базавых рэчэй, тыпу там пра што размаўлялі, даведацца і гэтак далей. І гэта таксама добра. Добра ў тым плане, што, навошта пераймацца тым, што ніяк ні на што не ўплывае. Ось, і грамадства, і палітычныя дзеячы робяць, высноўкі правільныя, што не трэба пераймацца праз тое, што ні на што не ўплывае. Ось, і таму там нават не мае сэнсу, дазнавацца, пра што размаўлялі і пра што спробавалі дамовіцца. Але, скажем так, ну, цікава было б даведацца, што на гэты раз там ссаў у вуха Пуцін, колькі ўжо там разоў ён, цалкам захапіў Луганскую і Данецкую обласці і гэтак далей. Яшчэ наколькі ён, хоча міру, але пры гэтым працягвае, бамбіць Украіну прям няшчадна. Ось. Стасоўна вайны Амерыкі супраць, Ірану. Зноўку ж, ніякіх дамоўленасцяў няма, таму што то адныя пасылаюць, сваіх перамоўцаў, іншыя не пасылаюць, то іншыя пасылаюць, другія не пасылаюць. І гэтыя няшчасныя, пакістанцы, якія там упісаліся за гэта ўсё, у ролі камутатара выступаюць, які проста звязваюць адных з іншымі, пры тым, што яны ў адным месцы адначасова, адмаўляюцца неяк знаходзіцца. Ось, адзінае, што там вось на гэтым тыдні змянілася, скажам так, гэта тое, што, зніклі ўсялякія вось гэтыя другасныя фактары. Такія як там, па тыпу, што, тыпу урад, Ірану расходзіцца з меркаваннямі з квірам, які па факту ёсць там кіруючай сілай і гэтак далей. Усялякія, скажем так, другарядныя, заявы, яны проста зніклі. І ёсць толькі вось адна заява, якая фігуруе пастаянна, і яе ўсе прытрымваюцца. Іран уже переміг, показав, що США нерішучі. Ну, по факту, да, так тое, що там Сполучені Штати нерішучі, гэта, ну, давно вже було бачно. Нават на прикладі війни з, ну, України з Росією. І тое, які рішення там приймав Трамп стосовно гэтага. А Трамп паказаў, што так ён уже даўно все даўно ведаюць, що ён балабол. Пра Грэнландію чулі што-небудзь апошнім часам. А Трамп ужо там майже там ужо ўпісваў у Канстытуцыю 51 штатам, як і Канаду 52 штатам. А ўжо штогод прайшоў, а што змянілася? Нічога. Грэнландія, як то кажуць, і ныне там. Ось, як і Канада. Ось, таму гэта проста такі паказчык, што Спалучаныя Штаты не ёсць панацэяй у гэтым свеце зараз. Яны шмат чаго не могуць вырашыць. Усе была надзея, што можа такі США ось-ось
зберуться. Ну, як то кажуть, надія помирає останній. Апошній, будемо по-білоруську казати. Ось, для ўсіх ужо мае быць відавочна, што Спалучаныя Штаты не ёсць панацэяй і не ёсць рашэннем усіх праблем у свеце. І ўжо не атрымліваецца так, што дастаткова проста да нейкага працэсу, які там адбываецца ў свеце, залучыць Злучаныя Штаты і ўсё, і адразу працэс гэты вырашаецца на карысць таго, хто залучыў, уласна, Злучаныя Штаты і на чыім яны баку знаходзяцца. Ось зараз так не працуе. Не працуе абсалютна. Нават скажем так, пакуль што тэарэтычна без'ядзерны Іран трымаецца і скажем так, і даволі добра сябе там чухае, умоўна кажучы, на фоне першай арміі свету, я вам нагадаю. Ось, нягледзячы нават на тое, што там ужо колькі разоў Трамп казаў, што ён там ўсё знішчыць і там і спачатку там і руйнавальныя ўдары задаваліся, потым там знішчальныя ўдары, потым анігіляцыйныя, потым пойдуць удары, потым там які там яшчэ там, ну, пасля анігіляцыі там ужо няма чаму быць у няшчасным Іране. Ось таму, ну, гэта ўсё такое. Просто стало відавочна, што Сполучаныя Штаты перасталі быць панацэяй для вырашэння праблемаў. Я писав ще на стрімах у Філоненка, що ні США, ні Європа нічого не зроблять. Вони куколди. На мені ті дівчаті нападали. Ну, зрозуміло, що вони нічого не зроблять з України і ситуації в Україні. У тим плані, що Трамп, по-перше, симпатизує Путіну. І ён баіцца Пуціна, нягледзячы ні на што. Нягледзячы на тое, што без'ядзерная, абсалютна без'ядзерная Ўкраіна дае пізды Пуціну, бывае, што нават заходзіць на тэрыторыю Расіі, там нейкія дыверсіі па паўгады робіць. І пры гэтым штосьці Ўкраіна у ядзерным попеле там не згарае. Ось, а США, якая там другі, здаецца, пасля Китаю ядерны патэнцыял мае, і пасля Расіі, я ўжо заплутаўся, трэба гугліць. Карацей, уходзяць у тройку лідараў па ядерным патэнцыяле. І пры гэтым Трамп там не чухаецца нават стасоўна вось таго, каб больш жорстка паводзіцца з Расіяй. Ну, в нас 2 роки назад більшість кричала, що ось США збереться з Європою, що тут будуть якісь війська. Ну, бачите, так те ж саме і Європа казала, що там і там Макрони і так далі. Так само там казали, що ось ми там готові, зараз як уведемо війська, там, і там будуть вони там на тилових нейкіх посадах і так далі, але і ось гэта і кааліцыя гэтых ахвочых і што? Ну і нічога, і ўсё гэта было, скажем так, хайпам, можна так сучаснай мовай казаць, гэта ўсё было хайпам. Каб дзесьці там выбары трошкі прасунуцца ў іх, дзесьці там націснуць псіхалагічна. Вось, але ну, няма сэнсу ціснуць на краіну, якая і так заціснута. Ось, і пры гэтым дзейнічае, скажем так, адзваротняга. Яна не абараняецца, яна нападае. Таму што нападаць заўсёды прасцей. А калі на цябе нападаюць, ты неяк больш думаеш пра тое, каб абараняцца, а не пра тое, каб неяк нападаць у адказ. І ось Європа запустить ВПК і завалить нас зброєю. Ну, ВПК гэта ж не тое, што там так вот раз і ўсё, яно панеслася там гэтае ВПК. Гэта радзяншчына, савецкі
ён жа радзянскі звяз працаваў так. Бо так былі налаштаваныя прадпрыемствы, бо ты, каб вырабляць кулі, просто станок, які табе папіросы робіць, той же самы Беламор-канал, не просто так 7,62 быў у дыяметры, была папіроса. Просто пэўныя там невялічкія пераналаштаванні станкоў і ўсё, і замест папіросаў яны табе будуць клепаць набоі. Ось, і тады ось можна было даволі хутка пачаць так запусціць ВПК. Ну і зараз гэта ўсё значна складней, таму што пабудаваць нават завод які-небудзь з вырабніцтва зброі, гэта не тое, што там адбываецца там нават за паўгады. Гэта тое, што вымагае значна большых нейкіх і часавых промежкаў, ось, так і фінансавых. Таму што ты пабудуеш завод, ён табе мае акупіцца. Ось, каб ён табе акупаўся, гэта недастаткова проста прадаваць зброю там в Украіну, мець план толькі ва Украіну яе прадаваць. Бо яе трэба мадэрнізаваць, трэба глядзець, каб яна адпавядала, скажем так, сучасным нейкім рэаліям. Ось, потым там всялякія патенты на гэтую самую зброю трэба, потым набоі для гэтай самай зброі, а гэта ўсё, скажем так, адно на адно накладаецца. І гэта не тое, што можна запусціць там просто вот так. Ангар у поле паставіў, ўсё. Станкі туды завёз, электрычнасць працягнуў, ўсё, ось табе завод па вырабніцтву зброі. Трошкі у гэтым плане ўсё не так працуе. Я ще тоді говорив, нічого. Я ще тоді говорив, нічого не буде, але тоді всі агресивно це сприймали і звинувачували у зраді. Ну, я так само казав, що нічого не буде. Я ще не той, що, ну, якби, от і у того ж самого Тимура на каналі я так само казав, що, ну, нічого не зміниться. Ну, і Тимур у мене питав, а що буде? Я казав, ніхуя не буде. Так я і казав прямим текстом, що, ну, нічого не буде. Ось так нічого і не відбувається. Ось, але гэта ўсё, скажем так, гульня ў доўгую. І зараз не адбываецца, трошкі пазней адбудзецца. Зараз вось там на тэрыторыі Украіны, наколькі я чуў, ужо ёсць нейкі завод па вырабніцтву зброі стрэлецкай. Ну, ужо непагана. Там нават калі ён там будзе 5-10 тысячаў адзінак вырабляць на год, а я думаю, што ну, больш неяк маюць вырабляць, ужо будзе добра. Гэта ўжо будзе хаця б акупаць тое, што будзе выходзіць з ладу. Ось, і можна будзе замяняць якісь гэтыя калашы на штосьці больш сучаснае, больш дакладнае, больш надзейнае, больш стандартызаванае. Ось, таму те ж самыя Богданы, яны, бо там колькі ўжо ДЦП, не памятаю, па 2 Богданы на тыдзень вырабляюць, ну, з нуля. То таксама вельмі такі, ну, 2 Богданы на тыдзень, це 8 Богдан на месяц. Здаецца, нават больш. Нейкае двузначнае число было точно, дакладна на Богданы. Плюс іх жа вырабляюць і як на калёснай базе, так зараз пачалі вырабляць як гаубіцы, ну, тобто як прычепныя гарматы. Таму ну, ВПК ва ўкраіне развіваецца. Ось, і ў Еўропе я таксама думаю, што там не стаіць. Там прынамсі, ну, што першачаргова неабходна гэта снаряды. Ось, таму што які сэнс ад ствалоў, калі няма што ў іх пакласці, каб з іх ляцела. Ось. Ну і астатнім часам я, уласна, не чую таго, што там нейкі там крытычны недахоп у снарядах. Крытычны недахоп ёсць толькі у ракетах да супрацьпаветранай абароны. Таму што, уласна, гэта больш за ўсё зараз выснажваюць расіяне і іхнія далекабойныя атакі больш
скажем так, руйнують економіку країни, чим там які обстріли артилерійські. Вже за 4 роки багато чого можна було запустити. У Європи є матеріальна база, це не з нуля запускати. Ну, матеріальна база є, але я кажу, це китайці можуть там завод Тесли за півгоди побудувати. А тут все ж таки більш, скажімо так, по стандартах все роблять. Все, ну, не кажу, що там у Китаї все як погано за стандартами, але вітаю ось Тимура. Але, скажем так, ну, гэта не зброя, гэта нават па ўзроўню якасці работ, гэта далёка не аўтамабіль. Зусім іншая якасць неабходна, зусім іншы ступень кантролю за гэтым усім. Таму што гэта трошкі больш важлівая рэч, ніж аўтамабіль. Є Німеччина, Франція і Швеція, які зі своїми потужностями і матеріальною базою могли нас зброєю вже давно завалити. Ну, э, не ведаю, что на это сказать. Могли, все могли. Могли и Сполучені Штаты зброю завалить. І будь-яка країна могла завалить зброю. Просто отдать тое, што ў іх там ёсць на збераганні. Ось, тому що яно ім по факту ну, не знадобіцца. Ну, не будзе ў гэтым патрэбы. Таму што Украіна зараз ваюе за Еўропу. І по факту уся Еўропа магла аддаць усё, што ім зараз, ўсё, што ў іх зараз ёсць на складах, аддаць ва Ўкраіну. І, ну, і нічога б не змянілася. Якая-небудзь Францыя могла б сказаць, усё, мы там ядерным гэтым парасонам накрываем вось гэтыя краіны, можаце аддаваць усё, што ў вас ёсць, усю зброю, усю тэхніку, усе самалёты і так далей. Вось, калі што, мы ядзеркай ебанём, калі на вас нападуць. Але гэта не адбываецца. Гэта не адбываецца, таму што трошкі не так працуе гэты свет. Трошкі не так працуюць ось гэтыя міжнародныя працэсы, палітычныя працэсы. Вельмі шмат бюракратіі, вельмі шмат такіх поглядаў, першую чаргу, скажем так, на свой агарод. Ось таму, уласна, і не завальваюць зброй. Ну, ў першыя гады там аддавалі усялякі металабрухт. Вось БТРы гэтыя яшчэ савецкія. Ось самалёты мянялі Сполучаныя Штаты. Аддавалі гэтыя мігі несчасныя, атрымлівалі там F-35, F-16. Ну, таму такое. Твоє ВПК, як я говорив, ми повинні бути як Швеція. Вона сама все може робити від підводних човнів до літаків 5-го покоління. Ну, мабуть. Так, ну, по факту зараз Україна і розвиває своє ВПК. Ну, тут Рейнметал, я точно, ну, докладно ведаю, будує свій завод. Так, гэта не ўкраінскі ўласны завод, але, скажем так, вырабніцтва будзе украінскім цалкам. І ў першую чаргу я ўпэўнены тое, што будзе вырабляцца на гэтым заводзе, будзе задавальняць, скажем так, патрэбы Украіны, калі будуць на гэта запыты. Ось таму Украіна ўзмацняецца. Мабыць, узмацняецца не так хутка, як хацелася, бо, звычайна, ўсё хацелася, щоб тут бах-бах, блядь, і ўсё было пабудована, ўсё адразу стреляла, ракеты лецелі, там ядзерка зберагалася ўжо дзесьці ў бункерах і так далей. Там пад Чарнобылем там якісь знайшлі пускавыя установкі і ўсё. Перамога. Весь мир в труху, як то кажуць. Вось, але, ну, не ўсё, скажем так, адразу.
Мораль така: маю надію, у нас до цього таки всі прийдуть. Надіятись треба в першу чергу, на себе. А в нас багато хто ще вірить, у європейських морякосів. Так з ними треба співпрацювати по можливості. Ну так, гэтая тэма, дарэчы, вельмі, перагукаецца з тым, што я вось далей буду казаць пра беларусаў, пра беларускі, эстеблішмент, палітычны ў тому ліку. Але факт у тому, што, а, кожная краіна мае ўсвядоміць, тое, што за яе праблемы, ніхто не вырашыць. Э, так можа думаць толькі Ізраіль, таму што гэта Ізраіль. За яго Спалучаныя Штаты могуць вырашаць пэўныя праблемы і ўпісвацца ў канфлікты, якія, в прынцыпе, там Сполучаным Штатам нахуй не патрэбныя, проста таму, што Ізраіль папрасіў. Ось. Таму што ізраільская дыаспара отак от за кахонасы, можна сказаць, трымае амаль што, ну, скажем так, у большасці цывілізаваных краін трымае парламенты. Але без ілюзій, бо сьогодні вони союзники, завтра ні. Ось, ну, звичайно, що треба супрацоўнічаць з усімі, хто жадае працоўнічаць, а не як там вымагаць пэўнага супрацоўніцтва, пэўнай ступеню удзелу у сваіх працэсах краін, якія нават на іншых кантынентах знаходзяцца. Ну, гэта трошкі марнатраўства уласнага часу, рэсурсаў і так далей. Бо я яшчэ тады, калі нават Трамп не абраўся, казаў, што, ну, чакаць, што вось зараз там хтосьці абярэцца, ці там Камала, ці там Трамп, і зараз тут рэзка ўсё павырашаецца. Ну, Тымур тут у чаце ёсць, ён не дасць збрэхаць, што я, уласна, так і казаў, што, ну, нічога такого кардынальнага, рэзкага не адбудзецца, хто б там не перамог на выбарах. Перамаглі б там нават дэмакраты. Ну, не факт, што там усё было б так же ж вясёлкава, як гэта уяўлялася. Так, супрацьлежнасці таму, што робіць Трамп, ну, наўрад ці мы пабачылі стасоўна Ўкраіны. Так, там дзесьці, мабыць, там нейкая падтрымка была б трошкі большую, трошкі эфектыўнейшую, але калі браць агульна ўсё, цалкам, усе аспекты, ну, мала што б змянілася кардынальна і радыкальна. Ось, таму заўсёды трэба спадзявацца толькі на сябе, на свае ўласныя сілы. Таму што ніхто перафразаваць, ніхто за вас вашу бульбу не выкапае, якщо гэта толькі не грабежнік, які прыйшоў капаць вашу бульбу. Ось, таму трэба самім капаць. Ось, і пераходзячы адразу вось да гэтай тэмы з беларусамі, ось, і пра беларускую, скажам так, палітыку сучасную. Таксама ось там у чаце ў пана Гены, кіраўніка беларускага добраахвотніцкага корпусу, там трошкі я шчапіўся з пэўнымі персанажамі, даказваючы тое, што большасць беларусаў, нават тых, якія там пастраждалі праз пэўныя свае дзеі, што яны ўсё ж такі рабы. Рабы не ў плане там, што іх там парабацілі, ось як там егіпцяне там рабілі рабамі тых жа габрэяў. Ось, ой, бачыце, Тымур пацвярджае мае словы. Я казаў, што нічога не будзе. Боже, в якоїсь дівчулі старі навушники. Ні, я їх
на мономаркеце набыў у гэта, як гэта, карацей, сплату часцінамі, але ўжо ўсё сплаціў, таму што баячка, баявыя прыйшлі 2500. Смешна. Ось. Павяртаючыся да беларусаў, яны ўсё ж такі ёсць рабамі. Прыводзілі мне ў прыклад вось гэты матолькаўскі праект, які называўся беларускі раён. Што нібыта людзі там шчыра верылі, што вось там трэба туды надсылаць там нейкія дадзеныя пра перасуванне. Вітаю, дарэчы, Наталю Палішчук. Выбачце, забыў прывітацца. Прачытаў паведомленне, але не прывітаўся. Ось, што трэба там надсылаць гэтыя паведомленні пра нейкія перасуванні тэхнікі, пра ўзлёты самалётаў і гэтак далей. Нібыта гэта вельмі там неабходна, гэта там ратавала жыцці ўкраінцаў. І тое, што там рэйкавыя партызаны палілі гэтыя чыгуначныя шафы, якія там кіруюць чымсьці. І нібыта гэта таксама там усё ратавала. Ось, у свой час нават у мяне ёсць відосік, калі паглядзець, пашукаць у менавіта навінах. Ёсць там гэты, не падкаст, а карацей, раздзел, калі ёсць там паглядзець, там ёсць трансляцыі, відэа, там шорты. Там ёсць менавіта навіны. І вось у адных з гэтых менавіта навінаў я якраз выказваўся пра тое, як павінна адбывацца рэйкавая вайна. Рэйкавая вайна — гэта не тое, што там дрот кінуць на чыгунку, каб там замкнула правую і левую колію, і нібыта там электроніка будзе паказваць, што там штосьці знаходзіцца. І нібыта гэта там штосьці рэзка зменіць. Але гэта ўсё вельмі хутка вырашаецца, туды сучасныя тэхналогіі дазваляюць нават зразумець, на якому там кіламетры туды едуць людзі, знаходзяць гэты дрот, і ўсё зноўку аднаўляецца. І проста спавільніваюцца гэтыя саставы, спавільніваюцца цягнікі, але для такіх рэчэй нават падчас, без усялякіх войнаў і гэтак далей, прадугледжана тое, каб у нейкіх месцах, калі ты едзеш больш павольна, дзесьці ты можаш ехаць трошкі хутчэй. І так заўсёды цягнікі прыходзяць па раскладзе. Ось, і тая ж самая Ціханаўская там заяўляла, што вось там беларускія партызаны спынілі наступ на Кіеў у свой час. І гэта рэальна смешна. Таму што потым я, калі там вось гэтыя менавіта навіны рабіў, выдаваў, была навіна пра расейскіх, як то не дзіўна, рэйкавых партызанаў, якія пад адкос пусцілі цэлы цягнік. Цягнік там, як нейкі таварняк там з тэхнікай. Проста пусцілі пад адкос. Колькі цягнікоў беларускія рэйкавыя партызаны, як то кажуць, нашчадкі вялікіх беларускіх партызанаў, якія пускалі пад адкос нямецкія цягнікі. Колькі цягнікоў гэтыя беларускія партызаны пусцілі пад адкос. Гэта не дырка ад бубліка. Гэта колькасць, колькі цягнікоў беларускія рэйкавыя партызаны пусцілі пад адкос, каб спыніць наступ Расіі на Кіеў. Нашчадкі лесавічків. Дядька Махно засуджує такія жарты. Ось, і вось гэты Матолька, ягоны праект «Беларускі раён» раптам ускрыўся, туды неяк патрапілі сілавікі і пачалі затрымліваць людзей, якія туды надсылалі пэўную інфармацыю. Ось, і калі я сказаў пра гэта, што гэта, надсылаць туды гэтую інфармацыю, гэта не тое, што бессэнсоўна, а гэта неразумна. У плане таго, што твае рызыкі ад гэтага не кампенсуюцца тым, якую інфармацыю ты надаеш. Гэтаксама я троліў гэтых людзей і казаў ім, што неба блакітнае, а трава зялёная.
Давайте будьце мне ўдзячныя, таму што я вам вельмі важную інфармацыю зараз прэдаставіў. Давайте будьце мне ўдзячныя. Я ратую вам, жыцці ў прамым эфіры. Вось, але ось, мне пачалі ставіць, у дакор, што нібыта я, м, зменшую вось гэтую жаданне, зменшую гераічнасць вось гэтых людзей, якія вось там, надсылалі, што з Аляхновічай у Пухавічы пераехала 3 БТРа. І нібыта гэта неяк, уратуе жыцці украінцаў. Ці тое, што там у Мачулішах, зляцеў А-50, які разведнік. І гэта ратуе жыцці украінцаў, якія і без беларускага гавна за дапамогай супутнікавых знімкаў, за дапамогай тых жа самых радыёлакацыйных сродкаў і так ведалі, што ў Беларусі у Мачулішах гэта 200 кіloметраў ад мяжы. І так ведалі, што там узлетае, калі ўзлетае, нават калі адно толькі рыхтуецца ўзлетаць і запраўляецца з цыстэрнаў. Ось. Ось, і мне казалі: «А як жа так? А чаму нам не сказалі, што матолька гэта габня? А маглі б сказаць, а калі б ведалі, зрабілі б відэа хаця б для нас, нейкую дыскрэдыцыйную кампанію правялі, каб мы, няшчасныя і даверлівыя беларусы зразумелі, што не трэба давяраць, матолька». Ось. І гэта зноўку ж ёсць прояў рабства. Рабства, калі ты хочаш, каб за цябе штосьці зрабілі, і тады ты пачаў бы ўжо па вось гэтай нахатанай, рабіць так, як трэба. От. А без гэтага, калі для цябе не правялі, вось гэтую, кампанію па выкрыццю того, што матолька гэта ёбаны чекіст. Не знялі для цябе відэа пра тое, дзе распавядалі, што матолька ёбаны чекіст. Не распавялі небяспеку таго, што ў Тэлеграм гэта ў прынцыпе не ёсць панацэя і, скажем так, абарончыя сістэмы, абарончыя алгарытмы там ну, лепш, чым у Вайберы ці ў Максе, але адно атрымаць доступ магчыма. І не настолькі складна, як гэта уяўляецца. Ось. І ўсё гэта не зрабілі, і таму вось беларусы апыніліся некаторыя вось у такой вось складанай сітуацыі. Ось і апыніліся ж яны зноўку не таму, што там хтосьці не зрабіў відэа, не правёў там гэту дэструкцыйную прапаганду таго, што не трэба гэта рабіць. Ось. Чамусьці некаторыя людзі і так гэтага не рабілі. Яны разумелі, што гэтага не варта рабіць. Ось. А некаторыя не разумелі. І такіх людзей я называю рабамі. Ось. І я гатовы адпавядаць, скажем так, за свае словы і даводзіць лагічна тое, што мае словы пацверджваюць тое, што я кажу. Ось. І калі людзі рабы сваёй свядомасці і чакае, што за іх хтосьці шосьці зробіць, то хтосьці шосьці ім скажа, як рабіць, ім сказалі. Ім матолька сказаў: «Скідайце мне ось дадзеныя, я ось такі піздаты хлопец, замуціў праект, будзем ратаваць мільёны жыццяў ва ўкраіне. Усё, што ад вас трэба, гэта напісаць, калі там 2 Уралы паедзе Пухавіча ў Ляхавічы, умоўна кажучы». Ну, дзе розум? Ось. Таму такое. І гэта тое ж самае адбываецца зараз ва ўсёй гэтай беларускай апазіцыі. Калі усялякія гэтыя светы, матолькі, латушкі, вячоркі і гэтак далей рыхтуюцца да таго, што вось-вось хтосьці паверне ім гэтую новую іхнюю Беларусь, і яны туды як уварвуцца, як пачнуць там наводзіць парадкі і канстытуцыйныя рэформы, лебедзька як правядзе, што аж усе мы ахуеем у атацы. Але не будзе так. Не будзе. Таму што ніхто за вас нічога не зробіць. Давайте трошкі пачытаем, што вы там
Я щось не вірую в наступ зі сторони Білорусі. Ну, зараз да, зараз нічого там не будзе. Ось нягледзячы нават на тое, што ось, сёння там чытаў, што з тэрыторыі Беларусі, балёнік з рэтрансляторам быў запушчаны падчас там нейкай атакі. Ось, і нібыта ось правакацыя. Ось, і, ну, як, нават там напісалі ў гэтым пасце, што засярэджання расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі не назіраецца. І не назіраецца яно, прашу заўважыць, без матолькі і беларускага гаюна, і няшчасных беларусаў, якія там, скідаюць інфармацыю пра перасуванне расійскай тэхнікі. І так вядома ўсё, што, ну, не назіраецца. Ось, КГБ бацька працуе як, часы маякі партызаны. Я не я не відкидаю, мабуть, можливість, все може бути. Вже за 4 роки нічому не дивуюся. Ой, не кажіть так. Да, не кажіть так. Ну, ёсць все ж такі рэчы, якія, скажем так, для таго, каб яны адбыліся, маюць адбыцца нейкія папярэднія рэчы. І для таго, каб наступ з Беларусі быў, там трэба, каб было чым наступаць. Ну, вось, а для гэтага трэба туды гэтае нешта, чым наступаць, завесці. А гэта не такая рэч, што там у легкавушках, не правезеш такую колькасць, ось, салдатаў. Люди просто хацелі дапамагты, я б не була така катэгарычна. Ну, тут жа ж сэнс не ў тым, каб, быць там катэгарычным ці не катэгарычным. Справа ў тым, што людзі нават не хочуць і не могуць вызнаць таго, што яны памыляліся. Вось нават, чым бы яны там не кіраваліся, якімі б, добрымі жаданнямі, яны б не кіраваліся, там жаданнем там дапамагчы Украіне, уратаваць жыцці, як то кажуць, добрымі ўчынкамі ўсланы шлях у пекла. Ось гэта не памятаю, хто сказаў. Здаецца, у Бібліі гэта напісана, калі я не памыляюся. Магу памыляцца, я ж стары. Ось таму такое. Ось і, ну, вызнаць проста гэта трэба. Гэта проста трэба вызнаць. Як і беларусам трэба вызнаць, што кожен беларус вінаваты ў тым, што з тэрыторыі Беларусі быў напад. Кожны беларус у гэтым вінаваты. Ось, хто бы там што ні казаў, што мы там не маем улады, там і гэтак далей. Так, ну, рабіце рэвалюцыю, калі вы не маеце ўлады. Калі вас так шмат, наколькі вы заяўляеце, напрыклад, там тая ж Ціханаўская, якая там заяўляе, што больш паловы Беларусі за яе прагаласавала. Так, ну, часці гэтыя больш паловы не выйшлі на вуліцы і не пачалі патрабаваць таго, каб вынікі выбараў былі скасаваныя. Выйшла 250 тысячаў. 250 тысячаў ад 10 мільёнаў гэта, колькі адсоткаў? 250 тысячаў ад 10 мільёнаў. 1 мільён гэта чвэрць 250. І 4%. 4% людзей выйшлі. Ось і лічыце, колькі гэта. Ось, таму усе мы вінаватыя. Я таксама вінаваты. Ось, таму што дзесьці мог зрабіць, мабыць, больш. Ось я быў у гэтым пратэсным руху, там, калі ўжо стаў амаль што паўналетні, там 17-18, калі мне было. Прымаў я ўдзел у выбарчай кампаніі 2001 году, калі там былі выбары. Ось, нічога я не змог зрабіць. Не падтрымалі, скажам так. Не падтрымаў народ гэтыя ідэі. Ось, і ў любым выпадку, першы раз Лукашэнку абралі абсалютна законна. Так, там дапамагала Расія, інфармацыйная і гэтак далей, але
факт застаецца фактам. Лукашэнку абралі беларусы. І ўласна атрымалі. Вось далей ўжо ўсё па накатанай. Ось таму проста трэба вызнаваць свае памылкі. Таму што калі не вызнаваць свае памылкі, ты будзеш іх паўтараць зноўку і зноўку. Колькі б ты не жыў, твая нацыя будзе паўтараць гэтыя памылкі. Таму іх трэба вызнаваць, казаць пра гэта, не саромецца гэтага. Ну, таму што, ну, няма ў гэтым нейкай ганьбы, каб вызнаць, што да, я там зрабіў не максімум, які, мабыць, мог зрабіць. Ось дзесьці там недапрацаваў, недаагітаваў, ось штосьці там не зрабіў. Ось і гэта адказнасць за нацыю і твая адказнасць асабістая як прадстаўніка гэтай нацыі. Ось і я як прадстаўнік Беларусі, як беларус, ось магу сказаць, што да, я вінен у тым, што з тэрыторыі Беларусі адбыўся напад на ўкраіну ў 22 годзе. Ось непасрэдна я як уласна я і що, типу, я там наказы аддаваў, давайте, ебашьте, работайте, братья. Ось я, як скажу так, прадстаўнік беларускага грамадства, якое вінна у тым, што тэрыторыі Беларусі і на тэрыторыі Украіны адбыўся напад. Дучча Гену не запрошваў на інтэрв'ю. Я упэўнены, што да гэтага не дойдзе. Там Вайтрекса запрасіў, і гэта было жахліва. Ну так, це погано, просто важко визнати свою вину. Така людська природа. Тут не тое, што нейкая людская прырода. Гэта просто вось менталітэт раба і ахвяры. Бачила, а чого ж? Ну, таму што просто ні пра што. Просто ні пра што. Ну, нават з кропкі гледжання журналістыкі ноль інфармацыйнай нейкай навантажанасці. Вось. Збілі мяне з думкі. Гэта вось, узгадаў. Вызнаць віну, гэта ж нават не тое, што там гэта нейкі менталітэт кожнага. Гэта зноўку ж павяртаючись да рабства. Людзям проста насралі, ну, інакш я не магу сказаць, насралі ў галаву тым, што яны ахвяры. Вось яны ахвяры, і яны ні ў чым не вінаваты. Вінаваты Лукашенка. Це тое ж самае, што казаць, што ў вайне супраць Украіны вінаваты толькі Пуцін. І ніхто, акрамя Пуціна. Ось і ось рэальна, ось гэта як у вайне супраць Украіны вінаваты толькі Пуцін, так у нападзе з Беларусі вінаваты толькі Лукашенка. Ось. Таму такое. І вось гэты рабскі менталітэт, ён не зменьваецца. Ён не зменьваецца, а людзі нават не хочуць вызнаваць, што яны вось рабы. Я вось у свой час я паліў. Калі мне было 17 гадоў, я паліў, купаваў сыгаркі, у маці краў сыгаркі, дзесьці прасіў у маці сыгаркі час ад часу. Ось, дзесьці там зарабляў, здаваў склатару і купаваў сыгаркі. Ось, я паліў. Але неяк настаў момант, калі я пачаў адчуваць, што я пачынаю залежыць ад гэтага самага палення. Ось. Мне гэта не спадобалася, і я перастаў паліць. Гэта было у 17-18 гадоў. Зараз мне 42, і я не палю. І не маю нейкай
цягі, жаданне пачаць паліць зноўку. Гэта тое, як выглядае нежаданне чалавека быць залежным. Я просто усвядоміў, што я стаю залежным ад палення. І я перастаў быць залежным ад палення, таму што я не хачу быць залежным. Вось нават ад такой вось дробязі, як вось курыва, я не хачу. Вось. А беларусам ім усё роўна. Ім кажуць, што ну ты размаўляеш на мове ворага. Ты распавядаеш пра нейкую беларускасць, пра нейкую нацыянальную беларускую, не расейскую ідэю, і робіш гэта па-расейску. Калі ты робіш гэта па-расейску, ты ёбаны раб. Ёбаны раб сваёй свядомасці, якая не ўспрымае беларускую мову. Пры тым, што ты там усхваляеш беларускасць і ўсё беларускае, беларускую гісторыю і гэтак далей. Ты ёбаны раб уласнага менталітэту. Ты ёбаны раб грамадства, на якое ты спіхваеш, нібыта калі ты пачнеш размаўляць па-беларуску, яны не будуць цябе разумець. Ты ёбаны раб сваіх бацькоў, калі ты спісваеш сваё жаданне размаўляць расейскую, праз тое, што ну, мае ж бацькі размаўлялі па-расейску, і мне так зручней. Ты, блядь, проста ёбаны раб. Ты не можаш адмовіцца ад таго, што табе не патрэбна. Ты супярэчыш сам сабе. І гэта я магу сказаць кожнаму, хто выступае за штосьці беларускае, за штосьці нацыянальнае, за штосьці такое, дзе Беларусь мае быць на першым месцы. І калі ён робіць гэта не беларускай мовай, а тым больш, калі ён робіць гэта расейскай мовай, ён проста ёбаны раб. Або проста зраднік. Зраднік, якому прынцыпы партыі не дазваляюць рабіць гэта на мове ягонага ворага. Ось, таму што для Лукашэнкі Беларусь і беларускасць гэта галоўныя варагі. Ось, ой, ужо аж 53 хвіліны размовы. А яшчэ гэта яшчэ не ўсе тэмы. Яшчэ тэму каардынацыйнай рады я хачу зачапіць. Інтэрв'ю Дудзя можна тільки пересвідчитися, що багато роснацыяналістів мають єврейське коріння. Іванова бачили, десь бігає біля вас. Ну, я зараз трошки в інше місце. Я не думаю, що я там буду, в принципі, пересікатися з Івановим. Ён трошки у іншым накірунку працуе, скажем так. А я больш не то, што па баячкі. Ось, ну, карацей, трошки іншыя ў нас шляхі, так, працы. Ён, здаецца, у медыйкі десь, калі я не памыляюсь. Ось, і яшчэ адзін такі момант. Ось, які прям ось рабскі. Гэта каардынацыйная рада. 25 траўня маюць адбыцца выбары у каардынацыйную раду. Каардынацыйную ўзраду, і можна так назваць. Ось, і сам вось гэты працэс гэтых выбараў, гэта проста такая хуета. Ну, проста іншага слова я не магу падабраць. Па-першае, гэты незразумелы гендерны адбор. Нават у Спалучаных Штатах няма гендернага адбору. Гэта зараз, каб твае спіскі, твае лісты, ось, са спісам ось тваіх кандыдатаў, якія маюць праходзіць каардынацыйную раду, маюць быць 60% мужчыны і 40% жанчыны. Я не ведаю краінаў, дзе парламент і нейкія кіруючыя органы малі б квоту
па жанчынах. Да, 40% жанчын мае быць. І калі няма, то спіс не праймаецца, не праходзіць. Это просто, блядь, я не ведаю, што на наступныя выбары, напэўна, 2 з 10 маюць быць прадстаўнікамі ЛГБТК ці што там. І, потым там 3 з 5 маюць быць лысымі, 2 з 9 маюць быць барадатымі. Потым там 1 з 20 мае быць неграм, 1 з 15 мае быць цыганам, 1 з 25 мае быць габрэем. Што далей? Да чаго мы прыйдзем там? Ну, і гэта проста цырк. А вось, дарэчы, літаральна сёння ці учора мне відос патрапіўся, дзе распавядалася пра феміністка нейкая спробавала там мужчыну загнаць у кут. Ось, і сказала, што вось там мужчыны зарабляюць больш, чым жанчыны на пэўных пасадах. І на пэўныя пасады мужчын бяруць больш, чым жанчын. Ось. І, здаецца, у Аўстраліі іхны феміністычны рух гэта ўсё прасунуў настолькі, што некаторыя фірмы вырашылі, што яны будуць набіраць кандыдатаў сабе безасабова. Ну, тобто анкеты будуць прыходзіць без указання таго, хто гэта, там, мужчына, жанчына, тыпу, проста ось анкета, тэст, яны там глядзяць, бяруць, не бяруць. Да гэтага ўсяго наймалі 10% жанчын. Тобто 90% наймалі мужчын, 10% наймалі жанчын. І ось некаторыя кампаніі ўвялі вось гэтую такую безасабовую сістэму адбору кадраў. І колькі, вы думаеце, адсоткаў жанчын пачалі набіраць, не ведаючы, што гэта жанчыны? 1,5%. 1,5%, тобто у 10 разоў менш. Тобто па тэстах, па здольнасцях, па, скажем так, магчымасці выконваць тую працу, якая ад іх патрабавалася, жанчын пачалі набіраць яшчэ менш. Тобто, умоўна кажучы, 90% жанчын бралі на работу проста таму, што яны жанчыны. Ну, тыпу, мае быць нейкая развага на працы. Проста бралі жанчын. Ось. І тое, што вось каардынацыйная рада прасоўвае вось гэта нібыта вось тое, што там павінна быць пэўная колькасць жанчын, гэта проста такая маячня. Гэта проста выглядае як спроба дэградаваць і без таго дэградаваную структуру. Яна і так проста дэградавана, яна тупая. Ось. А зараз яшчэ і жанчын туды. Прычым жанчын не тых, якія там нейкую дзейнасць робяць, а проста якіх будуць набіраць проста, щоб квоту забіць. І калі яны яшчэ і пройдуць, што яны будуць вырашаць? Што яны, не тое, што яны будуць вырашаць, што яны здольныя вырашаць. Яны, ну, уласны лёс не здольныя вырашыць, бо пачалі там сялякія цёркі пачаліся там, у адной кандыдаткі ўсплыло, што яе там па ўсёй Еўропе запазычанасцяў на 12 000 еўра. Які гэта можа быць кандыдат у нібыта парламенту выгнанні з запазычанасцямі на 12 000 еўра. Потым там пра нейкія спісы там ці падаваць, ці не падаваць, ці там хтосьці на дэбаты выклікаў пэўных там прадстаўнікоў аднаго з спісаў. А мы, мабыць, і там якась дзяўчынка такая, а мы, мабыць, не зможам прыняць удзел у гэтых дэбатах, таму што там псіхалагічная траўма ў чалавека. Блядь, у цябе псіхалагічная траўма, куды табе, блядь, щось, нейкія рашэнні прымаць? Ну, блядь. І гэта проста такая крынжаціна, што, блядь, я проста в ахуе. Я сижу, я ось гэта гляжу, ось гэты там урывак скінулі пра псіхалагічная траўма, і мы яшчэ не ведаем, ці там яна будзе здольная там. Бля.
Паглядзіце нават, ну, от украінцы, вось, пан Ікс, Наталя, там, Тымур, калі ты яшчэ глядзіш гэтую маячню. Паглядзіце, на вашу Верховную Раду. Хто там асноўныя хедлайнеры маячні? Ну, Парашенко, мы адкідаем Парашенко па замоўчванню. Асноўныя хедлайнеры хто там? Тымашенко і Безугла. Па-за гэтым усім яшчэ Берлінска. Вось вам прыклад таго, таго, што могуць зрабіць жанчыны ось у палітыцы. Ось, нават калі яны прафесійна гэтым займаюцца, напрыклад, як Цімашэнка. Не проста так яе маці украінскай карупцыі называюць. Ну, Гончаренко там просто гэта чалавек тэлефон. Ось, і вось гэтыя выбары, гэта проста я не ведаю, як гэта назваць. Любы, хто туды балатуецца, гэта, на мой погляд, гэта далбаёб, які хутчэй за ўсё не змог сябе рэалізаваць у чымсьці іншым. І зараз спробуе хоць якуюсь, хоць нейкую ўладу, і то уяўную ўладу атрымаць вось праз вось гэтыя выбары ў гэтую каардынацыйную раду. Ось, і былыя ваяры там ёсць у гэтых спісах. І нічога добрага пра гэтых людзей я сказаць не магу. Таму што пэўныя з іх людзі, скажем так, пры першым шорахе ўжо сышлі, нічога не дасягнуўшы ні ў ваярскай справе. Ось, так і ў іншых справах таксама. Таму усе, хто балатуецца ось у гэтую раду і мае будзе-якія кантакты з офісам, я лічу іх долбаёбамі. Я лічу іх людзьмі з псіхалагічнымі адхіленнямі, людзей нездаровых. Я іх лічу нездаровымі людзьмі. Ну, мабыць, яны і здаровыя фізічна, але разумова яны яўна трошкі адсталыя. Ось. Тищенко вы тоже даже так Яценюка я б яшчэ да жінок запісаў. Ось, бо там, ну, зараз ён, правда, там бараду сабе адрасціў, але баба з барадой таксама застаецца бабай. Ось, прынцыпе, вось на гэтым усё. Ну, нічога сабе, навінаў ніякіх не было, на цэлую гадзіну балаболіў. Ось, зараз усё астатняе ось зачитаю питання. Чулі історію з Да Вінчі, що вони викрали цивільного і магазин розбомбили? Як ви відноситесь до подібних випадків? Ну, по-перше, я не ведаю там, що там, які були передумови того, що вони викрали чоловіка і розбомбили магазин. Наприклад, у крами Ю-420 так само розбивають. Ось, і до тих, хто їх розбиває, у мяне 0 запытанняў. Я б сам у гэтым і з задаволеннем прыняў бы удзел. Ось, але трошкі тэрытарыяльна не там. Там, дзе я знаходжусь, нема магазинаў Ю-420. Ось, ну, кажу, я не ведаю падставаў, бо ўсё, калі казаць ось, уласна пра дзеянні, можна што заўгодна і да чаго заўгодна прыцягнуць. Мяне цікавіць, не ведаючы, скажем так, падставаў, бо ва ўсяго ёсць мэта. І, уласна, мэта ўсё вырашае.
Для чаго быў скрадзены гэты цывільны, для чаго быў, разбомблены магазин. Толькі гэта мае значэнне. А тое, што там, магазин разграмілі, ну, для мяне гэта норма. Ну, кажу, зноўку ж, магазин Ю-420, гэтыя наркапрытоны. Грамілі. Пагана, ну, па законе пагана, але і стаўлюся да гэтага адмоўна, увогуле не. Таму тут трэба, як то кажуць, занурвацца ў гэта ўсё, каб зразумець, для чаго, што і для чаго. Так, всё, будзем тады заканчивать. А я вам нагадаю, што вы можете паставіць падабайку. Зараз я, дарэчы, пагляджу, колькі вы там падабаек натыцалі. Зараз тут трошки цікава, якщо аднавіць старонку. Спадзяваюсь, там нічога не прапала. І прапала. Ну ўсё, зараз аднавілась. Так. Що тут на этой на сторонці не пише мені подобайки, не показує. Вот это прям каркнули по душе, як то кажуть. Не показує подобайки. О, зараз я відкрив. О, 5 подобаєк. Норм. Норм 5 подобаєк. Лепш, ніж одна, якую я сам і їбанув. Ось, тому давайте, можете поставити подобайку, написати коментар. Безглуздо прекрасны, як любіць казаць мой самы-самы, ну, амаль што самы-самы галоўны камандзір. Ось, для чаго гэта патрэбна? Гэта патрэбна для таго, каб алгарытмы Ютуба разумелі, што тут цікавыя відэа, цікавыя рэчы адбываюцца, цікавыя тэмы абгаворваюцца, таму што, уласна, праз вашыя падабайкі і каментары алгарытмы Ютуба гэта і разумеюць. Шыі яшчэ не навучылася адрозніваць всялякую маячню ад карыснай інфармацыі. Таму вось падабайкі і каментары неабходныя. Ось, а неабходна для таго, каб вось гэтыя алгарытмы ўсё разумелі і прапанавалі гэта паглядзець як мага большай колькасці людзей. Праз гэта нас будзе ставаць больш на эфірах, будзе больш разнастайных кропак гледжання на тыя ці іншыя моманты. Вось і, ну, будзем развівацца як сцяг. Ось, таму гэта неабходна. А калі вы паставілі падабайку і напісалі каментар, але ўсё адно там уважаеце, што яшчэ вы зрабілі недастаткова, трэба яшчэ штосьці неяк падтрымаць канал і гэтага цудоўнага рожава-вухага балабола. Ось, то для вас ёсць вось гэты QR-код, ось, які прывядзе вас на Манабанку на падтрымку, уласна, мяне і майго каналу. Калі не можаце, не атрымліваецца у вас штосьці з QR-кодам, або вы там трымаеце тэлефон і глядзіце гэта зараз, уласна, ў тэлефоне, тады ўнізе пад гэтым відэа для вас ёсць пасыланне на гэтую ж самую Манабанку. А калі у вас няма Манабанку, ну, так сталася, не ўсім Гарахоўскі дае дазвол атрымаць Манабанк. Ось, і вы знаходзіцеся дзесьці за мяжой, ось, для вас ёсць цудоўная сістэма плацёжная PayPal. Ссыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец, вы таксама можаце знайсці ўнізе пад гэтым відэа. Таму дзякую за тое, што былі, глядзелі, пісалі, выказвались. Падтрымлівайце войска. Не данатьце Стерненка, таму што ён підар. Ось, ёсць іншыя фонды, якія хаця б і кіруюцца не підарам. Ось, верце ў Збройныя сілы Ўкраіны, таму што яны патужныя. Ось, ну і чакаю вас папярэдне праз тыдзень, зноўку о 8:00. Спадзяюся, будзе пра што паразмаўляць, паразважаць і над чым пасмяяцца. Дзякуй, што глядзелі. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!